Срэбны ключ. Аўтар Говард Філіпс Лаўкрафт. Пераклад зроблены ініцыятывай Белрык. Чытае Васіль Ядченка. У агнях задуменнай восені Картер пайшоў старым знаёмым шляхам міма родных шэрагаў хвалістых узгоркаў і абнесеных каменнымі сценамі палёў, навісаючых над далінай лясоў, выгнутых дарог з утульнымі фермамі крыштальна-звілістага міскатоніка, перакрэсленага тут і там сельскімі мастамі з дрэва ці камення. На адным павароце ён убачыў групу велічэзных вязаў, сярод якіх пры падазроных абставінах знік адзін з яго продкаў 1,5 стагоддзя таму. Калі вецер знарочыста задзьмуў праз іх, Картер садрыгнуўся. Потым паказалася разваленае фермерскае жытло старой ведзьмы Гудзі Фаўлер з яго маленькімі злавеснымі вокнамі і вялікім дахам, што амаль даходзіў да зямлі з паўночнага боку. Картер паскорыў сваю машыну, праязджаючы міма, і не замарудзіў, пакуль машына не паднялася на ўзгорак, дзе нарадзілася яго маці, яе продкі перад ёй. Дзе старая белая сядзіба ўсё яшчэ горда глядзела праз дарогу на цудоўную панараму камяністых схілаў, зялёных далін, далёкіх шпіляў Кінспорта, каля гарызонту і адвечнага спячага мора на самым далёкім фоне. Потым пачаўся больш стромкі схіл, на якім і знаходзілася старая сядзіба Картараў, якую ён не бачыў больш за 40 гадоў. Сонца ўжо было бліз вяршынь лесу, калі Картер дасягнуў падножжа. На палове шляху ўверх на павароце ён спыніўся, каб аглядзець разгорнутую ўнізе мясцовасць, залатую, асвечаную касымі промнямі чарадзейства, што лілося з сонца на захадзе. Усе дзіўныя чаканыя вобразы з яго нядаўніх сноў прысутнічалі ў гэтым ціхім і незямным краявідзе. І Картер падумаў пра самотнасць іншых сусветаў, калі яго вочы ўбачылі аксамітныя пустыя палі, што хвалямі зіхацелі паміж разбураных сцен і купаў казачных узлескаў. Яны адцянялі далёкія лініі фіялетавых узгоркаў за ім і амаль прывідную лясістую даліну, што спускалася ў цень да сырых лагчын, дзе журчала вада сярод распухлых і скажоных каранёў. Штосьці прымусіла яго адчуць, што рухавік не належыць да гэтага царства, царства, якое ён шукаў. Таму ён пакінуў сваю машыну на ўскрайку лесу і, паклаўшы вялікі срэбны ключ у кішэню паліто, пайшоў па дарозе ў гору. Цяпер лес паглынуў святло і напрамак цалкам, але ён ведаў, што дом знаходзіцца на высокім узгорку, ачышчаным ад дрэў толькі на поўначы. Картеру было цікава, як гэта будзе выглядаць, бо дом заставаўся пустым і занядбаным праз яго самотнасць з часу смерці дзіўнага дзядзькі Крыстафера 30 гадоў таму. У дзяцінстве Картер цешыўся доўгімі візітамі туды і знаходзіў дзіўнасць і цуды ў лясах за агароджай. Ноч набліжалася, і цені вакол яго станавіліся яшчэ больш цёмнымі. Нарэшце направа адкрыўся пралом у дрэвах, і Картер убачыў відарыс мігатлівага лугу, стары шпіль кангрэгацыі на цэнтральным узгорку Кінспорта, маленькія круглыя вокны, якія палалі адлюстраваным агнём, ружовы ад апошняга променя дня. Потым, калі ён зноў апынуўся ў глыбокай цені, то з трапятаннем згадаў, што гэты пралом мог быць толькі з дзіцячых успамінаў, бо старая белая царква даўно была знесена, каб вызваліць месца для бальніцы кангрэгацыі. Ён чытаў пра гэта з цікавасцю, бо ў газеце згадваліся нейкія дзіўныя хады ці норы, знойдзеныя ў камяністым узгорку пад ёй. На яго здзіўленне пачуўся голас, знаёмы з даўніх гадоў, і Картер зноў уздрыгнуў. Стары Бенія Коры быў лекарам яго дзядзькі Крыстафера і быў старым ужо ў тыя далёкія часы яго дзіцячых візітаў.
Цяпер Бенія мусіў быць старэйшым за 100 гадоў, але гэты піскучы голас не мог належаць нікому іншаму. Картер не мог адрозніць слоў, але тон быў пераканальны і няспрэчны. Каб толькі стары Бенія ўсё яшчэ быў жывы. «Містер Рэндзі! Містер Рэндзі, дзе вы? Ці хочаце вы зусім напалохаць вашу цётку Марту? Ці яна не казала вам трымацца бліжэй дадому ў другой палове дня і вяртацца да цемры? Рэндзі! Рэндзі! Вы самы непаслухмяны хлопец, які ўцякае ў лес, якога я калі-небудзь бачыў. Палову часу сядзіць, мармыча вакол той змяінай нары ў верхнім лесе. Эй вы, Рэндзі!» Рэндальф Картер спыніўся ў непрагляднай цемры і працёр вочы. Усё гэта было досыць дзіўным. Ён быў у месцы, дзе не павінен быць. Знаходзіўся так далёка, дзе яму не належала знаходзіцца, і цяпер невыбачальна спазніўся. Ён не заўважыў часу на шпілі Кінспарта, хоць мог бы лёгка ўбачыць гэта са сваёй кішэннай трубкі. Але ён не ведаў, што яго спазненне будзе настолькі велічэзным і беспрэцэдэнтным. Картер не быў упэўнены, ці меў ён сваю маленькую трубку з сабой, і сунуў руку ў кішэню, каб праверыць. Не, яе там не было, але быў вялікі срэбны ключ, які ён знайшоў у якойсьці скрынцы. Дзядзька Крыс аднойчы расказаў яму нешта дзіўнае пра старую неадкрытую скрыню з ключом, але цётка Марта раптоўна перапыніла гісторыю, сказаўшы, што гэта не тая рэч, якую трэба апавядаць дзіцяці, у галаве якога і так занадта шмат дзіўных фантазій. Ён паспрабаваў згадаць, дзе менавіта знайшоў ключ, але ўспамін падаўся вельмі заблытаным. Картер згадаўся, што гэта было на гарышчы дома ў Бостоне, і нават цьмяна згадаў, як падкупіў Паркса паловай свайго тыднёвага заробку, каб той дапамог яму адкрыць скрыню, і яшчэ паловай, каб пра гэта маўчаць. Але калі Картер згадаў гэта, твар Паркса падаўся вельмі дзіўным, быццам маршчыны доўгіх гадоў апусціліся на шустрага маленькага кокні. «Рэндзі! Рэндзі! Гэй, гэй, Рэндзі!» Памахіваючы ліхтаром, з-за чорнага павароту выйшаў стары Бенія і накінуўся на ціхага і разгубленага пілігрыма. «Пракляты хлопец! Так вось дзе вы! Няўжо ў вас мову адняло, што вы не можаце адказаць чалавеку? Я клікаў вас паўгадзіны, і вы павінны былі пачуць мяне даўно. Ці вы ведаеце, што ваша цётка Марта ўся на нервах, бо вы адсутнічаеце так доўга? Пачакайце, пакуль я скажу вашаму дзядзьку Крысу, калі ён вернецца дадому. Вы ж павінны ведаць, што гэтыя лясы не для шпацыру ў такі час. Там ёсць рэчы, якія нікому не прыносяць добра. Гэта нават мой дзед ведаў да мяне. Хадзіце сюды, містер Рэндзі. Ханна не будзе больш трымаць вячэру». Так Рэндальфа Картера павялі па дарозе, над якой зялі цікаўныя зоркі праз высокія восеньскія галінкі. Калі жоўтае святло маленькіх вокнаў з'явілася на далёкім павароце, забрахалі сабакі, і стажары заміргалі над адкрытым узгоркам, дзе на фоне цьмянага захаду стаяў вялікі чорны дом з падворкам. Цётка Марта ўжо чакала ў дзвярах, але не вельмі сварылася, калі Бенія штурхнуў уцекача ў дом. Яна добра ведала дзядзьку Крыса і чакала такіх рэчаў ад Картераў. Рэндальф не паказаў свайго ключа, але еў вячэру маўкліва і пратэставаў толькі, калі надышоў час спаць. Ён часам лепш спаў у лесе, да таго ж ён вельмі хацеў разглядзець гэты ключ. Раніцай Рэндальф прачнуўся да святла і збіраўся збегчы ў верхні лес, але дзядзька Крыс злавіў яго і прымусіў сесці за сняданак.
Ён нецярпяліва аглядзеў нізкі пакой з дыванамі, адкрытымі бэлькамі і стойкамі і толькі усміхнуўся, калі галінкі саду пачалі драпаць вокны ў свінцовых рамах у заднім пакоі. Дрэвы і ўзгоркі былі побач з ім і ўтваралі вароты таго бесчасовага царства, якое і было яго сапраўднай краінай. Потым, калі Картер быў вольны, ён сунуў руку ў кішэню за ключом і, пераканаўшыся, пакрочыў праз сад да ўзгорка за ім, дзе лес зноў падымаўся да вышынь, вышэй за бязлесны ўзгорак. Зямля ў лесе была б нерухомая і загадкавая. Вялікія лішайнікавыя камяні ўздымаліся тут і там у цьмяным святле, як маналіты друідаў сярод разбухлых і скрыўленых ствалоў свяшчэннага гаю. Аднойчы ў сваім уздыме Рэндальф перайшоў праз імклівую крыніцу, чые вадаспады недалёка адсюль спявалі рунічныя заклёны прыхаваным фаунам, гіпанам і дрыядам. Потым ён прыйшоў да дзіўнай пячоры на схіле лесу, да страшнага змяінага логава, якога вясковыя жыхары баяліся і ад якога Бене ўвесь час папярэджваў трымацца далей. Логава было глыбокае, нашмат глыбейшае, чым хто-небудзь акрамя Рэндальфа меркаваў, бо хлопец знайшоў шчыліну ў самым далёкім чорным куце. Шчыліна вяла да вышэйшай пячоры, таямнічага смяротнага небяспечнага месца, чые гранітныя сцены мелі цікавую ілюзію штучнай апрацоўкі. На гэты раз Картер запоўз глыбока ўнутр, як звычайна асвятляючы шлях запалкамі, якія скраў з тумбы ў гасцёўні. Ён прабіраўся праз апошнюю шчыліну з нейкай няспыннай цікавасцю, цяжка ўцямнай нават для самого сябе. Ён не мог сказаць, чаму так упэўнена набліжаўся да далёкай сцяны, ці чаму ён інстынктыўна выцягнуў вялікі срэбны ключ. Але ён працягваў і калі ўвечары вярнуўся дадому, не казаў ніякіх апраўданняў за сваё спазненне і зусім не звяртаў увагі на папрокі за тое, што праігнараваў покліч на абед. Цяпер усе далёкія сваякі Рэндальфа Картера сыходзіліся ў меркаванні, што на 10-м годзе яго жыцця здарылася нешта, што абвастрыла яго ўяўленне. Яго стрыечны брат Эрнест Б. Аспліноул, эсквайр з Чыкага, старэйшы за яго на цэлыя 10 гадоў, першым заўважыў выразныя змены ў паводзінах хлопчыка пасля восені 1883 года. Рэндальф бачыў такія сцэны ў сваіх фантазіях, якія мала хто калі-небудзь мог бачыць. І яшчэ больш дзіўнымі былі яго некаторыя новыя паводзіны, якія ён праяўляў у дачыненні да вельмі звычайных рэчаў. Увогуле здавалася, што Рэндальф набыў дзіўны дар прароцтва. Ён незвычайна адгукаўся на рэчы, якія хоць у той час і не мелі значэння, але пазней апраўдвалі яго дзіўныя паводзіны. У наступныя дзесяцігоддзі, калі ў кнізе гісторыі з'яўляліся новыя вынаходствы, новыя імёны і новыя падзеі, людзі часам з захапленнем згадвалі, як Картер шмат гадоў таму прамаўляў нейкае неасцярожнае слова, якое мела бессумнеўную сувязь з тым, што ў той час было далёка ў будучыні. Ён часам не разумеў гэтых слоў і не ведаў, чаму пэўныя рэчы выклікалі ў яго пэўныя эмоцыі, але меркаваў, што адказы павінны знаходзіцца ў нейкім забытым сне. Напрыклад, яшчэ ў 1897 годзе адбылося такое здарэнне. Картер пабялеў і ледзь не страціў прытомнасць пасля таго, як нейкі падарожнік згадаў французскі горад Белуа-ан-Сантар. Сябры Картера згадвалі пасля гэтага, калі ён быў амаль смяротна паранены там у 1916 годзе, служачы ў замежным легіёне ў Вялікай вайне. Родзічы Картера згадвалі яшчэ шмат такіх гісторый, калі ён раптоўна знік. Яго маленькі стары Лёкай Паркс,
які гадамі цярпліва пераносіў яго дзівацтвы, апошнім бачыў яго раніцай, калі Картер з'ехаў адзін у сваёй машыне з ключом, які нядаўна знайшоў. Паркс дапамог яму дастаць ключ са старой скрыні, у якой ляжаў той ключ, але адчуваў сябе занадта няўтульна, ці з-за дзівосных арабесак на скрыні, ці з-за нейкага іншага незразумелага ўплыву. Калі Картер з'язджаў, ён сказаў, што збіраецца наведаць сваю старую спадчынную зямлю калі Аркхема. На паўдарозе да гары Вязаў, на шляху да руін старога маёнтку Картараў, знайшлі яго аўтамабіль, старанна пакінуты каля дарогі. У ім была скрыня з духмянай драўніны з разьбой, якая напалохала вяскоўцаў, што наткнуліся на яе. У скрыні быў толькі дзіўны пергамент, сімвалы на якім не змог расшыфраваць ніводзін лінгвіст або палеограф. Дождж даўно сцёр з зямлі любыя магчымыя сляды, хоць бостанскія следчыя казалі нешта пра сведчанні перамяшчэнняў сярод паваленага бярвення ў былым маёнтку Картараў. Яны сцвярджалі, што нехта нядаўна лазіў па руінах. Сярод лясных камянёў на ўзгорку была знойдзена звычайная белая насоўка, але нельга ўпэўнена сцвярджаць, што яна можа належыць знікламу чалавеку. Вядзецца размова пра падзел маёмасці Рэндальфа Картара паміж яго спадкаемцамі, але я буду цвёрда стаяць супраць гэтага, бо не веру, што ён мёртвы. Ёсць скрыўленні часу і прасторы, зроку і рэальнасці, якія толькі мройнік можа зразумець. І з таго, што я ведаю пра Картара, я думаю, што ён проста знайшоў спосаб прайсці праз гэтыя лабірынты. Ці вернецца ён калі-небудзь, я не магу сказаць. Ён жадаў вярнуць землі мары, якія страціў. Ён сумаваў па днях свайго дзяцінства. Тады ён знайшоў ключ, і я неяк веру, што ён змог выкарыстаць яго належным чынам. Калі я ўбачу яго, то безумоўна спытаю аб усіх прыгодах, бо чакаю сустрэць яго неўзабаве ў пэўным горадзе краіны сноў, які мы абодва звыклі наведваць. У Ултары за ракой Скай ходзяць чуткі, што новы кароль сядзіць на апалавым троне ў Ілеквадзе, тым казачным горадзе з вежамі на вяршынях пустых шкляных скал, якія глядзяць на змрочнае мора, у якім барадатыя і лускаватыя гноры будуюць свае незвычайныя лабірынты. І я думаю, што ведаю, як інтэрпрэтаваць гэтыя чуткі. Безумоўна, я з нецярпеннем жадаю ўбачыць гэты старажытны срэбны ключ, бо ў яго загадкавых арабесках могуць быць схаваны ўсе цуды і таямніцы сляпога і безасабовага космасу.